Праект, які яшчэ некалькі гадоў таму ўлады называлі прарыўным, цяпер сутыкаецца з сур'ёзнымі цяжкасцямі. БНБК, створаная як высокатэхналагічны кластер для вытворчасці кармоў, амінакіслотаў і вітамінаў, так і не дасягнула запланаваных паказчыкаў. До настоящего времени на полную загрузку мощностей биохимического и комбикормового производства так и не вышли. Целевые показатели производственной программы не достигнуты, сохраняется острый дефицит оборотных средств. Что в этой ситуации делает руководство? Идет привычным путем, с протянутой рукой за дополнительной государственной поддержкой. Напоминаю, в который раз. На это денег в бюджете нет и не будет. Дзяржава ўжо ўклала ў прадпрыемства сотні мільёнаў рублёў, прадставіла падатковыя льготы і гарантыі па крэдытах. Асобна каля 600 мільёнаў долараў было прыцягнута ў выглядзе кітайскіх пазыкаў. Сітуацыя вакол БНБК абмяркоўваецца не ўпершыню. Праблемы з загрузкай, збытам і фінансавымі паказчыкамі фіксаваліся і раней. Апошнія гады на прадпрыемстве мянялі кіраўніцтва. Яно атрымлівала новыя крэдыты і дзяржаўныя гарантыі. Цяпер Лукашенка патрабуе канкрэтных вынікаў і ўжо прызначыў адказных. Працоўная група ў складзе прэм'ер-міністра Александра Турчына, намесніка старшыні УНС Александра Косінца і кіраўніка Акадэміі навук Владзіміра Караніка павінна будзе падрыхтаваць прапановы далейшага развіцця беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпорацыі. Сёння адбылася нарада ў Лукашэнкі наконт дзейнасці БНБК. Прадпрыемства цяпер з працягнутай рукой просяць грошы ў дзяржавы, хаця ў 2022 ўсё добра пачыналася, нібы кітайскія інвестыцыі, кітайскія сродкі туды ўкладаліся. План быў пастаўляць прадукцыю на экспарт, большую частку ў Расію менавіта. Чаму не атрымалася? Чаму не купляюць прадукцыю ў Расіі? Но яно і не магло атрымацца, таму што гэта адзін з шматлікіх прыкладаў, гэта зусім не адзіны прыклад, калі дзяржава пачынае інвеставаць і пачынае лічыць сябе чамусьці гульцом на камерцыйным рынку. Гэтыя самыя амінакіслоты, я нагадаю, што там каля 700 мільёнаў агульная колькасць інвестыцый у гэтае прадпрыемства, яно зусім немалое, але мы канкуруем на знешнім рынку, а 80% павінна было ісці на знешні рынок, в першую чаргу у Расію, з буйнымі кітайскімі вытворцамі. Што такое кітайскі вытворца? Звычайны, нармальны. Ён у 3 разы большы за БНБК, у яго танная зерня, танная энергія і агулам яго сабекошт яго меншы, чым у БНБК. То бок БНБК у момант яго стварэння і не магло быць прыбытковым. І зараз, калі Лукашенко загадаў некаму адказваць на пытанне, а як зрабіць яго прыбытковым, то у мяне был бы толькі адзін адказ. Яго трэба прадаць кітайцам, калі яны яго купяць. Гэта адзін метад, які можа спрацаваць. Ва ўсіх іншых метадах мы атрымаем тое самае, што мы маем і на МАЗе, і на Белшыне, якая сёння ўзгадвалася, напэўна, мы да яшчэ вернемся, і да Светлагорскага ЦКК, і да шмат якіх яшчэ прадпрыемстваў, калі мы прыцягваем крэдыты кітайскія, і потым вешае іх на людзей, на звычайных людзей. Вось зараз кожны з беларусаў можа сябе адчуваць уласнікам гэтага БНБК, які выдаткаў на яго каля 200-300 долараў з кожнай сямейкі гаспадаркі патрацілі на яго. І зараз беларусы будуць аддаваць гэтыя пазыкі кітайскія. У вашым сюжэце было не вельмі дакладна, таму што гэта не інвестыцыі. Гэта пазыка, якую трэба вяртаць. Ну і, канешне, галоўны паказнік гэтага правалу, гэта тое, што па плану павінна была быць выручка каля 600 мільёнаў долараў, а мы мелі максімум 200 мільёнаў. То бок мы не трапілі ў 3 разы. Но я нагадаю, што гэта наша стандартная схема. Будаваць прадпрыемства, незалежна ад таго, дзяржаўнае яно ці прыватнае, як быццам, але зноў зараз яно ўжо дзяржаўнае, і потым з бюджэта плаціць яго даўгі. І гэта проста яшчэ адна схема, якая адрозніваецца толькі тым, што я нагадаю нашим гледачам, што ў пачатку дзейнасці гэтага БНБК за яе адказвала наша вельмі цікавая жанчына Надзея Каткавец, была замміністра сельскай гаспадаркі, і такой чалавек цяжкага лёсу, былы прэм'ер Кыргызстана, які разам з Бакіевым схаваўся ў Беларусі, які нават змяніў паспорт. Ён быў там, як в Кыргызстане яго звалі, я не памятаю, але ў нас ён стаў Даніярам Урыцкім, атрымаў беларускі паспорт, і ён кіраваў на пачатку гэтым праектам.
Катковец еще запомнился вот этими хаотическими ценами. Так. Юлия, я выбачаюсь, я хотел все-таки удокладнить. Ну, все-таки на початку, коли уже зайшла гаворка, коли это прадпрыемства только его збираліся рабіць, то говорили, что его будуюць адмыслова под Колю Лукашенку. И тут все складывалось, что и Коля тут и адукацию отповедную, и биотехнологии у той кірунак, тут и он с китайцами, и вучыць китайскую мову, и так далее. И это як бы под яго. А тут атрымліваецца, што Лукашенко, няўжо ж Лукашенко, прычым не са сваёй, а з народнай кішэні, няўжо ж кадай ему гэтых грошай, калі прадпрыемства яшчэ просяць? Ну дайце яшчэ, беларусы багатыя, там заплоцяць для Колі і 200, і 2000. Ведаеце, гэта вельмі дарагая адукацыя атрымліваецца. Мне падаецца, што калі б Коля працаваў у Кітаі на такім прадпрыемстве, краіне было б лепш, каб ён там працаваў і не траціў бы 700 мільёнаў долараў грошай беларускіх падаткаплатнікаў. І калі мы кажам пра Колю, ну, Коля, у яго шмат вялікіх талантаў, мы ведаем, як ён добра гуляе на фартэпіяна, ці добра гуляе ў хакей, напэўна, неблагі хлопец, але ці ёсць яго досвед камерцыйнай працы? Ці ёсць нейкія прадпрыемствы, якія ён вывел у плюс, каб адразу даваць яму 700 мільёнаў на, ну, вось так, пажыць? Добре, я тады вярнуся да майго пытання, бо БНБК першапачаткова ўсё ж такі пазіцыянавалі як прадпрыемства з кітайскім капіталам, а па выніку бачым, што это ўсё ж такі, як вы казалі, крэдыт, так, і атрымліваецца, што кітайскае абсталяванне за беларускія грошы. Так то тады атрымліваецца, што наша праблема яшчэ ў адсутнасці спецыялістаў, у адсутнасці, дарэчы, адзначалі, што няма за што купіць сыравіну, а атрымліваецца, як з беларускай сыравіны тады немагчыма гэтыя стварыць камбікармы і амінакіслоты. Так, то Кітай, можа, мэтанакіравана ў такую залежнасць паставіў таксама беларускі прадпрыемствы. У Кітаі няма мэты зрабіць стратныя прадпрыемствы ў Беларусі. Але ў Кітаі няма мэты зрабіць прыбытковыя прадпрыемствы, каб яны канкуравалі з кітайскімі прадпрыемствамі на расійскім рынку. Але тое, што вы узгадалі, гэта вельмі істотна і вельмі цікава. Кітай нічога не ўкладаў у Беларусь. Усе кітайскія праекты, а іх было разам больш за 4 мільярды долараў, гэта ўсе праекты праз пазыкі. Кітай не з'яўляецца інвестарам у Беларусі. Так, ёсць малыя кітайскія кампаніі, якія зараз існуюць у парке высокіх тэхналогіяў, але там інвестыцыі дробныя, у мільёнах. А калі мы кажам пра то, што Кітай нешта інвеставаў, будь то BLG, будь то Светлагорскі ЦКК ўжо ўзгаданы, ці наша цэментная галіна, ці дрэваапрацоўка, дзе таксама ёсць і былі кітайскія пазыкі, то гэта ўсё ж такі вонкавыя даўгі. Гэта не інвестыцыі. У такой ситуации мы памятаем былі падобныя пражэкты. Адзін з іх згаданая дрэваапрацоўка пасля гэтага, пасля вялікіх укладанняў фінансавых, пасля того, як здарыўся пшык, потым быў разнос, і нешта цяпер пра дрэваперапрацоўку як бы і не чутно. Ці азначае вось цяперашні публічны разнос і БНБК, што і на гэтай тэме Лукашенко, в прынцыпе, паставіць крыж, а там ужо, выплацяць беларусу, але ўжо па-ціхаму і будзе шукаць нейкае новае для сябе поле. Я нагадаю, што Беларусь плоціць гэтыя пазыкі Кітаю, плоціць, вось, ведаеце, вельмі дакладна. Кітай нікому не прабачае гэтыя крэдыты. І таксама я з вами згодзін, што гэта вось зараз гэта тэма для абмеркавання, але яна сыдзе і патрохі бюджэт будзе плаціць. Прадпрыемства не будзе працаваць у тых памерах, у якіх яно запланавана, 600 мільёнаў долараў выручкі ў год. Яно будзе абяспечваць Беларусь, канешне, гэтымі амінакіслотамі і кармамі, але ніякіх перспектыў у гэтага прадпрыемства няма. І гэта прадпрыемства, гэта ўзор такого кіравання па-лукашэнкаўскі, яго гаспадарня. Калі ён лічыць, што, ведаеце, што нейкі міністр, ці ён сам лепей разумее рынок, чым разумеюць адмыслоўцы. Ну так, бо працоўная група была створаная, і вельмі цікава, што Турчын быў, Александр Костін, старшыня УНС, і Каранік у гэтую працоўную групу. Чыноўнікі, якія маюць выпрацаваць план выхаду з крызісу гэтага прадпрыемства. Між тым, як бы Лукашенко вучыў і штатамі кіраваць, і Абаму, і цяпер хваліцца, што і Трампа, так што чалавек-то вялікая розуму. Ён-то і ў біятэхналогіях нармальна. Між тым, калі сур'ёзна, то ці можам ввогуле ацэньваць
ацэньваць нейкі запас трываласці у беларускай вось такой беларускай эканамічнай мадэлі? Вот колькі яшчэ мы можам вось такіх пражэктаў, куды вваліваць там да мільярда народных грошай, потым ціхенька это кідаць, брацца за штосьці новае. Які ў нас трываласці вось гэты запас? Таму што неяк так выглядае, што мы сапраўды нейкія супергіганты, што можам сабе дазволіць утрымліваць такую дурасць, прычым дзесяцігоддзямі. Ну, ведаць, калі чалавек пачынае піць, ён можа піць доўга, пакуль у яго не адкажуць нейкія унутры яго органы не адкажуць, да? І у гаспадарцы таксама. У нас зараз наша гаспадарка больш чым напалову прыватная. Гэта прадпрыемствы, аб іх не распавядае Лукашенко, аб іх нічога не кажа АНТ, але гэта прадпрымальнікі, якія цягнуць на сябе сапраўды беларускую эканоміку. І таму Лукашенко мае магчымасць штогод выкідваць некалькі мільярдаў долараў на вось такія пражэкты. Чым за гэта плоціць беларускае насельніцтва? Гэта ўзроўнем жыцця. Тое, што зараз у Польшы ў 2 разы, ну, калі мы лічым нетта заробак людзей, а магчымасці больш, чым 2 разы, большы, чым Беларусі, гэта вынік вось такой гаспадаркі. Калі б ён увогуле не выдаткоўвала сродкі на вось такія стратныя камерцыйныя праекты, у беларусаў у краіне было б жыццё, ну, значна, магчыма, не ў 2 разы, но адсоткаў на 50 лепш, чым яно ёсць зараз. Гэта можа падоўжвацца і дзесяцігоддзямі, пакуль ёсць прыватная частка эканомікі. Калі ён заб'е прыватную эканоміку Беларусі, тады мы пабачым вось такі ўзровень жыцця, як у яго, ну, ведаеце, у той краіне, дзе ён не так давно быў, у нашай паўночнай... Новы ўзор для пераймання. Канешне, канешне. Ёсць яшчэ адзін прыклад ужо не стратнага прадпрыемства, але там быў вынесены сёння гучны прысуд за карупцыю, справа Белшыны. 2 кіраўнікі атрымалі па 14 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму, яшчэ 7 фігурантаў ад 3 до 8 гадоў пазбаўлення волі. Іх прызналі вінаватымі ў атрыманні хабару пры дзяржаўных закупках. Так вось, хацела вас запытацца, выпадак гэта ўсё ж такі на сумленне кіраўнікоў Белшыны або вінаватая сістэма Лукашэнкі, якую ён стварыў? Ну, ўсё ж такі вы тут памыляецеся. Мы прыкладна 2 гады таму, за тыдзень да таго, як былі арыштаваныя ўсё кіраўніцтва Белшыны, у атмасферы распавядалі пра тое, што Белшына, мне падаецца, $500 мільярда. Гэта на працягу дзесяцігоддзя яна працавала ў страты. Таму гэта тое ж самае, ну, гэта той же самы падыход, гэта той же самы метад працы, адрозненне толькі ў тым, што Белшына ніколі не была не дзяржаўнай, яна заўсёды была дзяржаўным прадпрыемствам. Ведаеце, гэта не, канешне, гэта не праблема саміх кіраўнікоў, але на іх таксама ёсць адказнасць, таму што вось гэтыя хабары, ну, яны ж сапраўды былі. Але мы разумеем, як пабудаваная сістэма. Чалавек прыходзіць на пасаду з вельмі невысокім па мерках яго прадпрыемства, па меркам тым, якім памерам грошай ён кіруе, і ён прыходзіць туды прызначаны дзяржавай, разумеючы, што ён будзе атрымліваць хабар. І міністры атрымліваюць хабары, і кіраўнікі дзяржаўных прадпрыемстваў, і я ўпэўнены, што няма ніводнага кіраўніка дзяржаўнага буйнога прадпрыемства, якога немагчыма было б сёння затрымаць і закрыць, ну, СІЗА, у калоніі, каб ён не паехаў трохі адпачыць, яны доўга не сядзяць. Ці можна, калі напрыканцы закругляць нашу размову, ці можна гаварыць пра тое, якого памеру ёсць недаатрыманая выгода для беларускай эканомікі, для беларусаў за гэтыя гады, маючы гэтыя пражэкты правальныя пастаянныя, маючы гэту страшэнную карупцыю, маючы выплату запазычанасцяў з бюджэту, а не сцягваць з даўжнікоў і так далей. Ці можна хаця б пра якія гэта ўвогуле лічбы гаворка вядзецца? Таму што я калісьці сустракаў Ярослава Романчука, падлікі там былі штосьці каля $300 мільярдаў за гэтыя гады. Ці ёсць нейкая яшчэ? Ну, вы ведаеце, гэта, канешне, падлікі такія вельмі умоўныя. Я бы не закідаваў такую уду на $300 мільярдаў, але я ўпэўнены, што калі б у чым галоўная праблема? У тым, што ў нас ёсць рэсурсы, як у тым Прастаквашына. Грошы у нас ёсць, у нас нейкі недахоп ёсць. Так вось, калі б гэтыя рэсурсы размяркоўваліся камерцыйна, яны бы ішлі ў выгадныя прадпрыемствы, выгадныя дзяржаве праекты. І, напэўна, наша эканоміка была бы ў 2 разы больше, чым она ёсць зараз. Гэта азначае ў 2 разы большы заробак для людзей, 2 разы больш паспяховая краіна. Я бы ацаніў гэта так.